Чаму Лукашенко панікуе і зрываецца на чыноўніках? Ад чаго Рыгор Азаронак б'ецца ў істэрыцы, а таксама якая дзікая гісторыя адбылася за мяжой з маладой беларускай? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У суботу Лукашенко нечакана прыехаў у Лагойскі раён на прадпрыемства Нястановічы Агра, і ці то праз апошнія навіны, ці то па нейкіх іншых прычынах, але настрой у яго быў вельмі кепскі. І гэта адразу адчулі на сабе усе прысутныя, у тым ліку міністр сельскай гаспадаркі Юрый Горлаў, якога Лукашенко пачаў вучыць, як трэба даглядаць цялят. Тоже подход, вот как есть здесь. Мне твои подходы не нужны, мне нужен конкретный результат. Вместе с губернатором вы это как отче наш должны знать. И подстилать постоянно. Они, вот одна из лучших ферм. Ну я же вижу, что тут соломы набросали перед моим приездом и опилок. Я заезжал, посмотрел на скирду опилок, все понял. А тут постоянно, они бедные, наверное, на ногах сутками стоят, лежат, отдыхают коровы. Или ты этого не видишь, как зоотехник? Нет, я вижу, что все коровы лежат, отдыхают. Отдыхают, потому что они в говне здесь стояли. Ну, не дай бог. Міністру Горлаву і далей прыйшлося выконваць ролю хлопчыка для збіцця. Вот сейчас мы поедем на ее другую ферму или еще на какую, и не дай бог, я увижу, что будет не так. Там ты останешься вместе с губернатором. Пасля Лукашенко пачаў у самым прамым сэнсе калупацца ў гной, спачатку рукамі, а затым і віламі. Убачанае, само сабою, яму не вельмі спадабалася, і ў выніку ён назваў стан на ферме бардаком і пад відэакамеры зноў адчытаў кіраўніцтва. Что, нельзя было снег убрать? Я вот это чувствовал, когда телята прыгают, скрипит все. Это тебе наука. Драть их надо, как сидорову козу. Нравится, хорошо, но убери снег. Не бросай на снег солому эту. Боюсь даже туда залазить, не дай бог, еще и там у тебя это. Косяки ты свои знаешь. Я родился в деревне, не в Минске. Зноў прагучала і эпічная фраза пра тое, з кім Лукашенко вырас. Для меня это ребенок, понимаешь? Я вырос среди животных. На развітанне Лукашенко прагаварыўся, што выдатна ведае, усе яго так званыя раптоўныя візіты – гэта звычайная паказуха. Я все больше убеждаю, что надо неожиданно куда-то приехать, и дорога вычищена как надо, порядок приведено, более-менее все. Ну и тут, наверное, ночью работали. Ну, тоже иногда полезно, когда что-то призывают. Выглядае, што гэтае аграпрадпрыемства для візіту Лукашэнкі выбралі яшчэ і таму, што на ім галоўным заатэхнікам працуе выхадзец з афрыканскага Малі Шака Кейта, ці як называюць мужчыну мясцовыя Фёдаравіч, бо лукашэнкаўцам жа трэба неяк прывучаць народ, што працоўных мігрантаў у Беларусі будзе ўсё больш і больш. Раней пра Кейта ўжо не раз пісала дзяржаўная прэса. Цяпер жа ён трапіў і на сустрэчу з Лукашэнкам і яго чыноўнікамі. Прычым звярніце ўвагу, што Лукашенко звярнуўся да афрыканца не па імені, а па той самай мянушцы, назваўшы яго Фёдаравічам. Фёдорович 8 родилось, да? Але ж самае галоўнае тут не тыя словы Лукашэнкі, якія прагучалі, а якраз тыя, якіх ён так і не сказаў. Бо пакуль ён нюхаў салому, на яго іранскіх сяброў ішла атака. Але ж Лукашенко хоць і хадзіў увесь дзень па той ферме з перакошаным тварам, але ж на галоўную тэму дня упарта маўчаў. І гэта, насамрэч, даволі трагікамічная сітуацыя, бо з аднаго боку Лукашэнку і яго паплечнікаў гэта ўсё вельмі палохае і нервуе, а з іншага неяк нязручна ані абурыцца, ані асудзіць гэтыя падзеі, бо Трамп жа цяпер нібыта, калі не сябар, то адназначна не вораг. У выніку сітуацыя дайшла да абсурду, і Лукашенко маўчаў 2 дні, нават з нагоды забойства аяталы Хамінеі. Афіцыйныя спачуванні з'явіліся ад яго імя толькі ўвечары панядзелка. Але ж лукашэнкаўцы ўсё ж прыдумалі, як і рыбку з'есці і паспачуваць братняму народу. Да іранскай амбасады ў Мінску адправілі несці кветкі прапагандыстаў і рознага роду праўладных дзеячаў, выдаўшы ўсё гэта за народную ініцыятыву. Маўляў, грамадскасць перажывае і спачувае. Вось такія ў нас беларусы.
У выніку у публічнай прасторы замест Лукашэнкі тэму адпрацоўваюць праўладныя палітолагі Шпакоўскі і Дзермант, дэпутат Гайдукевіч і старшыня Рады бяспекі Александр Вальфовіч. Ну а прапагандыстка Людміла Гладкая прынесла да партрэта Хамінеі белыя ружы і плюшавага зайца. Ну і, канешне, не абышлося тут без Рыгора Азаронка. И все мы во всем мире сегодня говорим «Аллаху Акбар». Увогуле, у Азаронка на гэтай тэме адбылася сапраўдная істэрыка, і ён імгненна пераабуўся. Яшчэ нядаўна ён публікаваў панегірыкі на адрас Трампа і яго магутнасці. Цяпер жа ён у сваім канале славіць джыхад і заклікае ісламістаў ударыць па Манхэттану і знішчыць Еўропу. Асобна варта адзначыць той момант, што літаральна за дзень да іранскай аперацыі журналісты спыталі ў Трампа пра Лукашэнку, і адказ быў наступным. Цытата. «У нас цудоўныя адносіны з Беларусю, і я вельмі паважаю іх лідара. З Беларусю у нас выдатныя адносіны, і мне вельмі падабаецца іх лідар». Канец цытаты. Але ж гэта зусім не азначае, што Лукашэнку можна спаць спакойна, бо сітуацыя для яго вымалёўваецца вельмі неадназначная. Сказаць, што Лукашэнку няёмка ад такіх навін, гэта мякка сказаць. Тым больш, што Мінск не разумеў да канца, як інтэрпрэтаваць палітыку адміністрацыі Трампа і вагаўся, як падаваць сябе ў новым раскладзе, каб не памыліцца. Следам за Масквою у Мінску спадзяваліся, што Вашынгтон усё ж ахвяруе Украінай дзеля падзелу свету на сферы ўплыву, а Еўропа ў выніку пахіснецца. Але Вашынгтон выбівае саюзнікаў Крамля аднаго за адным, і змена рэжыму ў Тэгеране не толькі пакіне Маскву без плыні зброі, але і адрэжа Расію ад поўдня. У выніку Лукашенка нервозна сочыць, як еўрапейскія краіны інтэнсіўна ўзброюваюцца і ўзмацняюць сілавыя структуры. Яшчэ нядаўна еўрапейцы былі выключна міралюбнымі, але людзі схільныя інтэрпрэтаваць дзеянні іншых у меру ўласнай разбэшчанасці. Так і лукашэнкаўскі Мінск прымаў міралюбнасць за слабасць і цяпер разумее, што моцна памыліўся. Але тут важна разумець, што хоць Лукашенка і панікуе, але яму не пагражае лёс венесуэльскага альбо іранскага дыктатараў, а па Астрашыцкім гарадку не прыляцяць тамагаўкі, бо Беларусь цяпер фактычна частка Расіі. Амерыканцы ў частку Расіі, канешне, заходзіць не будуць, але ёсць важны нюанс, бо дзеянні Злучаных Штатаў задалі новыя правілы гульні, у тым ліку і дзяржавам сярэдняй магутнасці. Прасцей кажучы, калі амерыканцы робяць так, то чаму гэтаксама не могуць рабіць і іншыя? Мінск гадамі ў інтарэсах Расіі гібрыдна ваяваў супраць суседніх дзяржаў і паскудзіў, чым толькі мог. І толькі цяпер Лукашэнку і яго прыхільнікам стала зразумела, што нешта можа прыляцець і ў адказ, і што Украіна, Польшча і Літва, якія дагэтуль проста адгароджваліся ад шкоднага суседа, у нейкі момант могуць пачаць адказваць сілай, як гібрыднай, так і прамой. Менавіта па гэтаму ў Мінску паціснулі хвасты. Праз гэта Лукашенка відавочна праяўляе ўсё большую цікавасць да ўсяго, што звязана з ядзернай тэмай. Але ён не можа стварыць атамную зброю сам, не можа яе купіць ды даставіць такое абсталяванне без згоды Расіі. Толькі Масква можа даць Мінску ядзерную зброю, прычым альбо адкрыта, альбо нават зрабіўшы ўражанне, што беларусы скралі яе з крычаўскага ваенгандлю. Наколькі рэальны такі сцэнарый, сказаць цяжка, але на тле ўсіх апошніх падзей цалкам выключаць яго таксама не варта, бо гэта дазволіць нарэшце канчаткова зрабіць з Беларусі своеасаблівую паўночную Карэю, а гэта тое, да чаго Масква паслядоўна штурхала лукашэнкаўцаў усе апошнія гады. Жудасная гісторыя адбылася з беларускай у Польшчы. У 24-гадовай дзяўчыны, якая жыла ў Познані, выявілі пухліну яечніка, і лекары прынялі рашэнне выдаліць гэты орган. Аднак падчас аперацыі, не чакаючы вынікаў гісталагічнага даследавання, гінеколог самавольна вырашыў пашырыць аб'ём умяшання. Ён выдаліў дзяўчыне другі яечнік, матачныя трубкі і матку, назаўжды пазбавіўшы беларуску здольнасці да дзетанараджэння. Прычым пазней высветлілася, што пухліна мела нізкую ступень злаякаснасці і радыкальная аперацыя не была неабходнай. Цяпер гэтай справай займаецца польская пракуратура, і медыку можа пагражаць сур'ёзнае пакаранне, ажно да 20 гадоў за кратамі, бо лекар дзейнічаў без усвядомленай згоды пацыенткі і парушыў медыцынскія працэдуры. Больш за тое, у дакументах былі знойдзеныя недакладныя звесткі пра ход аперацыі, а пра тое, што адбылося насамрэч, дзяўчына даведалася толькі праз 4 дні. Польскія медыкі абурыліся гэтай сітуацыяй. Нацыянальны кансультант па анкагінекалогіі ўжо назваў дзеянні калегі непрафесійнымі, але ўрач, які праводзіў аперацыю, сваёй віны упарта не прызнае.
Беларускія агуркі ў крамах выдаюць за расійскія, каб прадаць іх даражэй. У Мінску прафсаюзы правялі праверку крам і звярнулі ўвагу на кошт агуркоў, якія прадаваліся па 9 рублёў і 99 копеек. Высветлілася, што ў адным з гандлёвых пунктаў агуркі пазначаліся як расійскія, што дазваляла ставіць для іх больш высокую цану. Аднак на упакоўцы было пазначана, што вытворца беларускае прадпрыемства з Віцебскай вобласці. Такія фокусы прадаўцоў тлумачацца вельмі проста. Свежыя агуркі ў Беларусі ўваходзяць у спіс тавараў з дзяржаўным рэгуляваннем цэнаў. Паводле дзейных правілаў цана на іх павінна быць каля 7 рублёў. Таксама цікава, што паводле статыстыкі летась Беларусь стала адным з асноўных пастаўшчыкоў свежых агуркоў у Расію. У той жа час у беларускім урадзе прызнаюцца, што праз актыўны экспарт у асобных рэгіёнах нашай краіны часам узнікае дэфіцыт свежай гародніны. За выхадныя ў Беларусі адбыліся адразу некалькі трагедый. Забаўкі ў цэнтры Мінска скончыліся вялікай бядой. Мужчына і жанчына сплаўляліся на саббордзе па Свіслачы каля парка Горкага. Гэта такая досачка тыпу сёрфінгавай, толькі на ёй плывец яшчэ і карыстаецца вяслом. Калі парачка вырашыла зрабіць фота, то не ўтрымала раўнавагу і ўпала ў ваду. Пры гэтым мужчына стукнуўся галавой аб бетонную канструкцыю пешаходнага моста. Жанчына выцягнула яго з вады на бераг у беспрытомным стане і выклікала хуткую дапамогу. Медыкі, якія прыбылі на месца здарэння, канстатавалі смерць мужчыны. А ў Мінскім раёне пад коламі цягніка загінула 19гадовая дзяўчына. Яна перабягала чыгуначныя шляхі ў месцы, дзе не было абсталяванага пераходу. У выніку яна паслізнулася перад самым цягніком і не паспела падняцца. Машыніст спрабаваў экстрана затармазіць, аднак было ўжо позна. А пад рэчыцай легкавушка Рено сутыкнулася з фурай. 36гадовая жанчына-кіроўца не справілася з кіраваннем і выехала на сустрэчную паласу. У выніку загінула і сама кіроўца, і яе 10гадовы сын, які быў у пасажырскім крэсле. Сёння стала вядома, што памерла Алена Яськова. Яна была апошняй старшынёй жаночай партыі «Надзея», ліквідаванай у 2007 годзе, а таксама юрысткай незалежных прафсаюзаў. Як пішуць сябры Яськовай, мы страцілі аднаго з найлепшых юрыстаў у галіне працоўнага права ў Беларусі. Прычыны смерці жанчыны пакуль невядомыя. Беларусаў працягваюць пераконваць, што чым горш, тым лепш. Цяпер Рыгор Азаронак і яго госці дагаварыліся да таго, што ў Савецкім Саюзе людзі былі больш здаровыя дзякуючы дэфіцыту і беднасці. Прынамсі, такое меркаванне агучыла госця перадачы маладая доктарка Ганна Козлова. Чтобы добраться до работы, многие из них не пользовались общественным транспортом. Они, соответственно, переходили куда-то. Плюс еды не было в избытке. Сейчас хочешь тортик, хочешь колбаску, хочешь, там заказал доставку, да, опять же, заказал доставку, то есть даже не надо выходить из квартиры. Во времена СССР приходилось отстаивать в очереди. Майонез был только в Новый год, поэтому какие-то факторы риска были, но они нивелировались тем, что другие факторы риска, они, собственно говоря, были исключены, такие как гиподинамия, ожирение. Наши бабушки и дедушки, в основном, они были худенькие, в отличие, к сожалению, от нас. На Чыгірынскім вадасховішчы рыбакі замест рыбы дасталі з вады тое, чаго зусім не чакалі. Калі катушка з лескай пачала шалёна круціцца, то ўсе прысутныя былі ўпэўненыя. На кручок трапіўся гіганцкі шчупак вагой да 20 кілаграмаў. Аднак замест рыбы з вады паказалася галава звера, і аказалася, што жыўца схапіла 3-кілаграмовая выдра. Нягледзячы на небяспеку, рыбакі змаглі акуратна вызваліць жывёлу ад кручка, і гісторыя скончылася хэпі-эндам. Пасля кароткай відэаздымкі на памяць выдру адпусцілі на волю. Вось такія навіны панядзелка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.